Што начапіў на сябе Лукашенко? Каму і які ультыматум ён выставіў, а таксама што адбываецца з яго здароўем і што не так з новай бальніцай для яго спецслужб? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко паказаў чарговы каўпак. Яго прэс-сакратарка Наталья Эйсмонт выклала новыя фотаздымкі, на якіх Лукашенко, апрануты ў рабочую робу і гумовыя боты, б'е дровы, прычым чамусьці ўначы. Але ж галоўны прадмет гардыроба тут яўна знаходзіцца на галаве Лукашэнкі. Гэта зноў нейкі бясформенны каўпак. Многія б'юцца над загадкамі, колькі іх агулам у Лукашэнкі, дзе ён іх бярэ і ўвогуле навошта яны яму патрэбныя. І калі адказы на першыя пытанні так і застаюцца таямніцай, то адказ на апошняе якраз такі вельмі просты. Падобна, што пад імі Лукашенко хавае свой зачос у яго, скажам так, натуральным стане. Усё ж у афіцыйнай абстаноўцы локаны відавочна фіксуюцца спецыяльнымі сродкамі, а дома Лукашенко ці то не ўмее гэтага рабіць сам без візажыстаў, ці то проста не хоча, але ж свяціцца з неахайнымі пасмамі яму таксама не па статусе. Вось і даводзіцца прыкрываць сваю неардынарную прычоску каўпакамі ўсіх памераў і форм. Сёння ж Лукашенко правёў цырымонію па ўручэнні беларускім прадпрыемствам знака якасці. Калі коратка, то гэта калька савецкага госта, і нават значок выглядае амаль так жа. Нічога новага там не прагучала, але Лукашенко зноў паказаў свой не самы лепшы стан. Падобна, што перадвыбарчая прастуда далася яму вельмі няпроста. Звярніце ўвагу, як ён цяжка дыхае, прайшоўшы усяго пару метраў да трыбуны, за якой выступае. Любое суверенное, независимое государство, которое себя таковым считает, должно иметь свои серьезные, укоренившиеся в сознаниях людей традиции. И я очень надеюсь, что сегодняшний знаковый день во всех смыслах станет такой традицией. Вялікія грошы і віп-бальніца для спецслужбаў Лукашэнкі. Расследавальнікі Digital Intelligence Team і Белпол даведаліся, што ў Мінску пачалі будаваць асобны медцэнтр для супрацоўнікаў КДБ і іх сем'яў. Прычым у дакументах указана, што фінансаванне праекта ажыццяўляецца за кошт спонсарскіх сродкаў. Хто тыя спонсары, невядома, але грошы выдаткавалі вельмі вялікія. Агульны кошт будынка склаў 31 мільён рублёў, ці амаль 9 мільёнаў 700 тысяч даляраў. Вядома, што цэнтр будзе забяспечваць самы шырокі спектр даследаванняў ад ультрагукавой дыягностыкі да сучасных працэдур МРТ і камп'ютарнай тамаграфіі. Абсталяванне купляюць самае сучаснае. Вядома, што яно абышлося ў 20 мільёнаў рублёў, ці амаль што ў 6 мільёнаў 400 тысяч даляраў. І ўсё гэта без уліку мэблі, якая таксама не самая танная і пасуе хутчэй раскошнаму гатэлю. Для прыкладу, туды купляюць крэслы і канапы ад бренда Sofa Club Avalon. Кошт аднаго такога крэсла дасягае 2400 даляраў. Гэты элемент інтэр'еру падкрэслівае. Клініка ствараецца не проста для аказання медыцынскіх паслуг, а для стварэння эксклюзіўных умоў для абраных. Прычым у расследавальнікаў узніклі пытанні да закупак абсталявання. Такі апарат МРТ той жа мадэлі, як у медцэнтры КДБ, каштуе прыкладна 1 мільён 300 тысяч даляраў, але клініка чамусьці заплаціла за свой у разы больш. Невядома чаму і як, але для медцэнтра быў выбраны пастаўшчык, які прадаваў такі апарат не за 1 300 000 даляраў, а ажно за 3 мільёны еўра. А пасля ПДВ, размытнёўкі і іншых працэдур кошт вырас амаль да 3 мільёнаў 900 тысяч даляраў. Такая пераплата амаль у 3 разы выклікае пытанні, бо яшчэ нядаўна Лукашенко паказальна казаў наступнае. Хочу предупредить людей в погонах. Лишних денег не будет. Там, где можем обойтись, должны обойтись. Хто едзе ў Беларусь? Міністэрства ўнутраных спраў агучыла некаторыя даныя па міграцыі. Аказалася, што за 24 год у Беларусь прыбыло больш за 3000 працоўных мігрантаў. Гэта прыкладна ў 2,5 разы больш, чым у 23 годзе. Прычым найбольш актыўна прыязджалі экспаты з Туркменістана. Іх больш за палову ад усіх прыехаўшых. Следам размясціліся людзі, якія прыехалі з Расіі, Кітая, Украіны і Узбекістана. Для параўнання, у 2020 годзе большасць экспатаў у Беларусь прыбывала з Расіі. Больш за
Каля 13 тысяч замежных работнікаў, якія прыбылі летась, гэта кваліфікаваныя спецыялісты. Яшчэ больш за 11 тысяч працуюць па рабочых спецыяльнасцях, каля 6,5 тысяч у сферы абслугоўвання і гандлю. Як паведамляецца, больш за 80% замежнікаў прынялі на працу па спрошчанай схеме, калі наймальніку не трэба атрымліваць на гэта дазвол. Тут нагадаем, што тыдзень таму адбылася камічная сітуацыя. Падчас паездкі на мотавела Лукашенко даў дабро на запрашэнне ў Беларусь замежнікаў, і ён сказаў, што варта запрашаць людзей хоць з Сірыі, хоць з Афганістана, хоць яшчэ адкуль, абы гэта былі кваліфікаваныя спецыялісты. Прычым далей з гэтай цытатай Лукашэнкі пачаўся цырк. Яго прэс-сакратарка Наталія Эйсмонт гэтую фразу не апублікавала. На відэа з яе начальнікам такіх словаў нідзе не было. Адзіная крыніца, якая апублікавала гэтую фразу, гэта прапагандысцкае інфармагенцтва Белта. Але ж праз нейкі час словы Лукашэнкі пра мігрантаў прыбралі і адтуль. Напэўна, каб лішні раз не хваляваць народ перад выбарамі. Дарэчы, пра выбары. Супернікі Лукашэнкі працягваюць ламаць камедыю. Пару дзён таму Лукашенко ў сваім выступе нечакана пахваліў кандыдата ад праўладных камуністаў Сергея Сыранкова. Мне понравился, не знаю, раньше говорит, Сыранков. Но нормально, он говорит, вы знаете, мы не против, мы за, мы вместе, и мы будем желать победы действующему президенту. Падобна, што пачуўшы гэтыя словы, Саранкоў вырашыў яшчэ больш напружыцца, каб максімальна панізіць свой рэйтынг. Цяпер ён раптам заявіў, што яму не падабаецца слова прэзідэнт для абазначэння вышэйшай дзяржаўнай пасады ў Беларусі. Маўляў, яно заходняе і адсылае да буржуазнай традыцыі. Саранкоў запэўнівае, што кіраўніка Беларусі трэба называць старшынём. Па-руску гэта гучыць прадседатель Рэспублікі Беларусь, амаль як гэта было пры Савецкім Саюзе. Акрамя таго, кандыдат на ўсякі выпадак паўтарыў. Ён лічыць, што Лукашенко абавязкова пераможа на выбарах, і Саранкоў гэта цалкам падтрымлівае. Тым часам сілавікі і чыноўнікі рыхтуюцца да найгоршых падзей падчас галасавання. Цяпер мінскую міліцыю праверыла цэлая дэлегацыя на чале з міністрам унутраных спраў Кубраковым, старшынёй Савета Рэспублікі Качанавай і мэрам сталіцы Кухаравым. Ім пахваліліся працай відэакамер на выбарчых участках, а міністр Кубракоў паабяцаў, што ў сілавікоў хопіць рэсурсу, каб гарантаваць бяспеку членам выбарчых камісій і не дапусціць ніякіх праблем. Мара Лукашэнкі хутка споўніцца. Намеснік міністра энергетыкі Беларусі Дзяніс Мароз заявіў, што ўжо ў гэтым годзе прымуць рашэнне ці будаваць у Беларусі яшчэ адну атамную электрастанцыю, ці дарабіць пару новых энергаблокаў да АЭС у Астраўцы. Аказалася, што такі ультыматум для чыноўнікаў выставіў асабіста Лукашенко, і сёлета пытанне мусіць быць абавязкова вырашана. Чаму Лукашенко так спяшаецца з гэтай другой АЭС, да канца не зразумела, але ж падобна, што яе з'яўленне цяпер проста пытанне часу. У гэты ж момант першая атамная станцыя працягвае прастойваць. Абодва блокі Астравецкай АЭС не працуюць ажно з 4 снежня, то бок ужо 1,5 месяцы. Як мінімум 3277 чалавек асудзілі ў Беларусі за ўдзел у пратэстах 2020 года. Гэтыя даныя публікуе праваабарончы цэнтр «Вясна». І тут маюцца на ўвазе толькі тыя, каго судзілі па артыкулах удзел у масавых беспарадках і ўдзел у несанкцыянаваных мерапрыемствах. Прычым гэтая лічба мінімальная, то бок сапраўдная колькасць асуджаных яшчэ большая. Але ж некаторыя выпадкі хаваюць улады, а пра некаторыя баяцца гаварыць публічна і самі асуджаныя, і іх сваякі. І гэты страшны канвейер не думае спыняцца. Толькі на мінулым тыдні з 13 па 18 студзеня за ўдзел у мірных пратэстах у беларускіх судах разглядалі справы 23 чалавек. І вось толькі адзін з прыкладаў. Цяпер за палітыку судзяць дзіцячага анколага з 23гадовым стажам. Алена Шарафановіч доўгі час працавала ў цэнтры дзіцячай анкалогіі, гематалогіі і імуналогіі ў Бараўлянах, а пасля ў РНПЦ дзіцячай хірургіі. Шарафановіч з'яўляецца адным з найлепшых дзіцячых анколагаў у Беларусі. У медыцынскіх чатах і суполках няма ніводнага негатыўнага водгуку пра яе ад пацыентаў. Цяпер жа медыку інкрымінуюць народны артыкул 342 крымінальнага кодексу, а гэта ўдзел у пратэстах. Па цяперашняй беларускай завядзёнцы людзі з такім абвінавачваннем часцей за ўсё чакаюць суда ў следчым ізалятары. Раней судзілі і мужа доктаркі Руслана Шарафановіча. Мяркуючы па звестках праваабаронцаў «Вясны», мужчыну таксама абвінавацілі ва ўдзеле ў пратэстах. Чым скончыўся працэс над імі, пакуль невядома.
Яшчэ нядаўна Лукашенко выказваў падтрымку рэжыму сірыйскага дыктатара Башара Асада і называў яго апанентаў узброенай апазіцыяй. Але праз месяц пасля падзення Асада усе гэтыя словы забытыя, і дэлегацыя беларускіх чыноўнікаў прыехала ў Сірыю наладжваць сяброўства з новай уладай. Прычым ачоліў дыпламатаў асабіста міністр замежных спраў Рыжанкоў, які ўжо сустрэўся з кіраўніком сірыйскай адміністрацыі і з кіраўніком разведкі. Прычым цікава, што афіцыйна беларускі МЗС пра гэтую паездку вырашыў прамаўчаць, але фота дыпламатаў Лукашэнкі выклалі сірыйскія медыя. Замест кабана чалавек забіў свайго сябра. Трагедыя адбылася пад Лунінцам. Там мясцовыя жыхары выправіліся на начное паляванне. На кукурузным полі адзін з іх пачуў нейкі гук і стрэліў у той бок, проста на шум. Аказалася, што ў кукурузе шумеў не дзікі кабан, а сябар горапаляўнічага. Мужчына атрымаў кулі ў правае плячо і тулава. Яго даставілі ў бальніцу, але ж выратаваць, на жаль, не змаглі. Ад раненняў мужчына памёр. Цяпер паляўнічага, які страляў, асудзілі. Яго прызналі вінаватым у прычыненні смерці па неасцярожнасці і прызначылі 2,5 гады пазбаўлення волі ў калоніі пасялення. Акрамя таго, з мужчыны спагналі 20 000 рублёў кампенсацыі маральнай шкоды. Іх ён мусіць сплаціць брату загінулага вяскоўца. Новы дзень і новыя падманутыя пенсіянеры. Адразу дваіх пажылых жыхароў Барысаўскага раёна развялі на вялікія грошы па стандартнай схеме. Сваяк трапіў у аварыю. 94-гадовага мужчыну і 69-гадовую жанчыну пераканалі, што іх сваякі сталі вінаватымі ў ДТЗ, і каб тых не пасадзілі ў турму, трэба тэрмінова заплаціць. У выніку жанчына аддала кур'ерам махляроў 19 000 рублёў, а мужчына ажно 54 000. Вынік чаканы. Міліцыянты тых кур'ераў знайшлі, але грошы вярнуць было ўжо немагчыма. Іншая гісторыя адбылася ў Мінску. Там у некалькі этапаў развялі 77-гадовую пенсіянерку. Спачатку быў званок нібыта ад мабільнага аператара, які удакладніў даныя, а затым ад афіцэра КДБ, які паведаміў, што кватэру пенсіянеркі хочуць прадаць злачынцы, але ўсё пад кантролем, і ён зараз дапаможа няшчаснай жанчыне. Дапамога складалася ў тым, што пенсіянерка цяпер сама мусіць хутка прадаць жыллё, а грошы пакласці на сакрэтны рахунак, што яна і зрабіла. Прычым гэты развод цягнуўся не адзін месяц, але запалоханая пенсіянерка нічога не казала нават сваім дзецям. У выніку жанчына згубіла кватэру ў сталіцы 50 000 даляраў і толькі тады пайшла ў міліцыю. У Брэсце паставілі качкамат. Гэта аўтамат, у якім можна набыць адмысловы корм для птушак, якія аблюбавалі паркавыя азёры для зімоўкі. Усяго за 1,5 рублі можна атрымаць порцыю спецыяльнага корму, які максімальна адаптаваны для арганізмаў вадаплаўных птушак. Так што, калі ўбачыце такі качкамат, то не шкадуйце грошай. Многія людзі кормяць качак хлебам, але ён для гэтых птушак не проста шкодны, а нават небяспечны. Навукоўцы б'юць трывогу. Сушліку пагражае поўнае выміранне. У Беларусі афіцыйна зарэгістраваныя 3 калоніі гэтай жывёлы. З іх жыццяздольная толькі адна. Прычым сітуацыя кепская не толькі ў нас, але і ва ўсім свеце. За апошнія 30 гадоў глобальная папуляцыя сушлікаў скарацілася на 99%. Далей ідуць толькі 2 статусы: выміранне ў прыродзе з захаваннем у няволі і поўнае выміранне. Калі сітуацыя не зменіцца, то сушлік як від можа знікнуць у бліжэйшыя пару дзясяткаў гадоў. Прычынамі называюць разбурэнне асяроддзя пражывання ў выніку развіцця сельскай гаспадаркі, а таксама змену клімату. Вось такія навіны чацвярга. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.